Прывітанне сябры, гэта падкаст Светкі лева рукі Гіцеля. Сёння мы абмяркоўваем матч у адказ 1/8 лігі чэмпіёнаў. Мяне завуць Ваня. Меня зовут Алексей. Меня зовут Ирина. І мы пачынаем з матча, які быў самым прадказальным. Гэта Нант супраць Гудма. Нейкі рэкордны матч выявіўся, таму што Нант гуляў так, як умее, так як павінен гуляць, а Гудма не хапіла ўжо на гэты матч, на мою думку. І мы побачылі Нант, які выходзіць на Барселону, і я нават не ведаю, што будзе далей, тому што гэты Нант у вельмі добрай форме. Як далей будзе дакладна вельмі цікава, таму што Нант паказвае вельмі добрую гульню. Сумневаў тое, што яны здабудуць перамогу супраць Гудмы, у мяне не было. Гульню правялі добра, штосьці там брамнікі адбілі, але ў прынцыпе добрая абарона, хуткі пераход у атаку. Вось такі Нант, думаю, што будзе вялікай праблемай для Барселоны. Тым больш, як мы ведаем, Нант у плэй-оф гэта Нант у плэй-оф, і мне падаецца, мала каманд, якія жадалі бы сустракацца з Нантам на вось такой стадыі. А наконт Гудмы казаць, што яны правялі агулам добры сезон. Думаю, што ўсе гульні, калі хтосьці глядзеў, іх глядзелі з задавальненнем. Шмат цікавых маладых гульцоў, якія у будучыні, магчыма, будуць нават суперзоркамі. Класная гульня ў выкананні Нанта, быў вельмі такі запамінальны рывок у іх там вялікі. 11-3, здаецца, ці штосьці падобнае. І адразу ж у памяці ўзнікаюць вобразы мінулага сезона, калі Нант перамог Барселону. Штосьці кажа пра тое, што такі сцэнар магчымы ў гэтым сезоне таксама. Будзем чакаць. Ну, я толькі дадам, што тады гэта быў матч за трэцяе месца, які Барселоне увогуле не упаў. Яны там былі такія вельмі раззлаваныя на сябе, і гуляць ім не хацелася. Цяпер все будзе цікавей, таму што два матчы, таму што стаўкі нашмат вышэй. Але, ну так, для мяне тут не ўсё адназначна, і Барселона ўсё яшчэ фаварыт, але, ну, так, 60/40. То бок у Нанта шансу хапае, і калі гэта будзе такі ж самы гандбол, то ўсё магчыма. А мы, напэўна, пераходзім да матча ПСЖ супраць Веспрэма. І гэта проста былі 60 хвілін, якія можна было выдаткаваць на штосьці больш прыемнае і цікавае, напэўна. Таму што ПСЖ намагаўся, але ў ПСЖ ёсць ліміт таго, што яны могуць, а што яны не могуць. І гэты ліміт даволі такі вычарпальны, што мы і ўбачылі. Так, пагаджуся. В прынцыпе, выглядала, што ПСЖ пакутваў гэтай гульні. Яны вельмі спрабавалі там гэтую розніцу адквітаць, але фактычна было вельмі складана. У нейкі момант я нават падумаў, што ёсць шанец, гэта была хіба там 32-я хвіліна, там было +4, але пасля гэтага 1-7 яны прайгралі 10 хвілін, і на гэтым было ўсё скончана. У прынцыпе, я звярнуў увагу на Вэшпрэм, што вось у гэтай гульні яны выглядалі так, як выглядалі ўвесь сезон. Таму, хутчэй за ўсё, вось гэта першая гульня, гэта было нешта незвычайнае. А звычайны Вэшпрэм, ён вось такі, які ён быў у чацвер. Таму, з ПСЖ мы развітваемся, спадзяемся, што наступны сезон у іх будзе трошкі лепшы, а Вэшпрэм, хутчэй за ўсё, будзе пакутваць супраць Берліна. І вельмі моцна. Але ж які круты Радрыга Каралес, скажыце. Так, ён гэту гульню выратаваў фактычна для Вэшпрэма. Абсалютна. Вось у другім матчы супертоп. І гэта будзе той чыннік, які можа пэўныя моманты далей Вэспрэму істотна дапамагчы. Не кажу, што вырашае ўсё ж такі іншы галкіпер у лізе чэмпіёнаў. Мы ведаем, мы пра яго пагаворым яшчэ сёння. Але так, абсалютна прадказальна. Я думаю, што ПСЖ засталося, уласна, калі казаць пра ліміты і ўзровень увогуле там падрыхтоўкі і гатоўнасці, засталося канцэнтравацца на чэмпіянаце Францыі. Вось і ўсё. Мы, ў прынцыпе, гэта ведалі амаль што ад пачатку сезона, так што нічога не дадам. Ну, дарэчы, 27 траўня там будзе матч з Нантам, які вырашыць усё. І гэта матч, у якім я не бачу ПСЖ як фаварыта. Я бачу тое, што Нант можа здабыць чэмпіёнскія медалі ў гэтым сезоне. Калі яны ўсё будуць рабіць, як яны робяць у лізе чэмпіёнаў, у гэтым плэй-оф, то там
я там ставлю 75% на Нант, напэўна. Ім трэба перамагаць, але я бачу, як яны гэта могуць зрабіць. І тут тое, што я, напэўна, ўжо казаў, але для мяне вось гэтая сетка, калі Берлін выходзіць на пераможцу пары Веспром ПСЖ, гэта найлепшае, што магло здарыцца з гэтым Берлінам. Таму што з усіх 8 каманд Веспром выглядае амаль, ну, хіба слабейшай, хіба, можа, пік можа дзесьці там пазмагацца за гэты ж тытул, але дзве венгерскія каманды у нас у 1/4. Давайте пяройдзем да піка, і вось што я вам скажу. Калі у вас ёсць адзін 41гадовы галкіпер, які можа 2 матчы запар выдаць, Лёша, прывітанне, то няма нічога немажлівага. А мне не верылі, калі я ў мінулы раз сказала, што ён можа 2 такія гульні запар выдаць. Бачыце, як бывае? Я бы насамрэч трошкі паспрачаўся, што гэта не была феерыя. Ну, ён быў дастаткова добрую гульню, але там 29%. Ну, то бок. Як гэта, ведаеш, гэта быў нават такі матч, дзе кіпер амаль нічога не рабіў. Ну, калі мяч ляціць у кіпера, трэба проста стаяць, і ён даляціць. Ну, то бок, там не было насамрэч феерыі, там была такая праца, якую ён проста добра зрабіў. Гэтага хапіла, і тут ужо пытанні да братоў Дышыбаевых, да Шымона Шычка, да таго ж Македы, да таго ж Уаха, ну, бо яны зрабілі працу Міклера такой лёгкай, то было б цяжка не зрабіць гэты матч. У Міклера там было ў пэўны момант 2 класных сейва, і вот здаецца, што яны былі такім пераломным момантам там. Так што, можа, ён і не феерыў, але ў гэтым і выяўляецца клас гульца, калі у твой момант ты можаш змяніць ход сітуацыі на карысць сваёй каманды. Вось тут я ўсё ж таки крышачку на яго баку буду. Я ўсё ж таки думаю, што галоўны момант гэта быў той кідок Алекса Душыбаева. Не ведаю, ён там праз ногі кідаў спінай да брамкі, калі стаяў, или яшчэ неяк. І вось гэта такі самы галоўны момант гэтай гульні. На той момант было +4 у Кельца, і Алекс стаў закладнікам таго стылю гульні, у які ён гуляе ўсё жыццё. То бок, ён звычайна чакае гэтага кантакта, потым робіць кідок, і там ужо альбо гол, альбо суддзі свісцяць фол. Але ў той дзень датчане вырашылі, што яны лёгкія там кантакты не свісцяць, і ў прынцыпе яны былі вельмі паслядоўныя ў гэтым. Але Алекс чамусьці на 55-й хвіліне яшчэ гэтага, відаць, не разумеў і вырашыў вось зрабіць тое, што зрабіў. І я лічу, што вось гэта быў такі вельмі важлівы момант, пасля якога ўжо Кельца як бы і не вярнуўся. Яны прайгралі там 1-5 пасля гэтага. Дарэчы, мне аказалася, што Кельцы занадта позна пачаў рабіць штосьці. То бок правал у пачатку матча, потым пачалі даганяць, а потым, ну, што мы маем? Мы маем Алекса, які, ну, там, паўжывы, якога, дзякуй Богу, да матча падрыхтавалі, таму што, ну, бачна было, што яму цяжка. І вось у класавы момант павінен вырашаць усё гулец, які, ну, там, першы матч пасля траўм праводзіць. І гэта цяжка. І, напэўна, гэта сведчыць пра крызіс лідарства ў гэтым Кельце. Потому што для мяне, канешне, Алекс Флах — гэта першы нумар гэтай каманды, але мы яго не пабачылі ў гэтай гульні, у гэтай ролі. Яшчэ пытанне задаў да галоўнага трэнера Таланта Душыбаева. Тайм-аута ён не ўзяў у канцы. І, ў прынцыпе, у атацы гульня выглядала, ну, зусім слабенька, таму што яны ўвесь час спрабавалі лезці праз цэнтр. Да краёў не даводзілі зусім, бок там хіба 1-2 кідкі былі. І калі шчыра, калі бы усічка не ляцела, то Кельца, хутчэй за ўсё, пасля першага тайма бы і скончыліся. Але у яго ляцела, таму атака трошкі з-за гэтага трымалась. Абарона ў Кельца ў другім тайме асабліва была вельмі добрая, і закон гэтага яны, у прынцыпе, і зрабілі гэты рывок, і маглі па факце перамагаць і праходзіць пік. Дарэчы, ведаеце, ну, я пачытаў
меркаванні фанатаў Кельца, да каго менш за ўсё прэтэнзій у гэтым матчы, у гэтым сезоне наогул. А можа быць, да Шымона таксама. Ну, я Не, думаю, да Клемена Ферліна. Матывацыя такая. Мы ад яго нічога не чакалі, а он яшчэ і штосьці рабіў. Атрымліваецца, што для братоў Дуйшыбаевых гэта была апошняя спроба ў лізе чэмпіёнаў за Кельце штосьці чагосьці дамагчыся. Ну так, і ну, дзесьці напрыканцы было бачна, што напэўна так і павінна было скончыцца. Гэта ну такі лагічны вынік кар'еры апошніх гадоў 5, можа быць. Для мяне браты Дуйшыбаевы ў Кельцы гэта не той чыннік, за кошт якога яны маглі рабіць штосьці лепш. Наадварот, гэта быў такі, ну не скажу, што баласт, але людзі, ад якіх пазбавіцца нельга, неяк іх трэба уплесці ў гульню, але аддача ўжо той, якая была гадоў тых жа 5 назад, ужо няма. таксама пагаджуся з гэтым тэйкам Вані, в прынцыпе. Ну і я б яшчэ трошкі паразмаўляў пра пік, усё ж такі. Не адная каманда там гуляла, і пік мяне здзівіў, асабліва ў першым тайме. Па сезоне яны гулялі дастаткова павольны гандбол, у асноўным пазіцыйны. Але прыехаўшы ў Кельца, першы тайм яны гулялі вельмі хутка. Яны ўвесь час беглі ў гэтую хуткую атаку, і гэта быў дакладна план. Быў план, каб не ўвязвацца ў гульню супраць актыўнай абароны Кельца. І ён працаваў шыкоўна, таму што пачатак быў там проста, яны разнеслі Кельце, і ў прынцыпе у другім тайме яны таксама спрабавалі, але там хіба не хапіла ўжо сілаў, таму што былі тайм-ауты, дзе Смарасон, мне падаецца, казаў, што мы павінны бегчы. Вось. І таму пік згуляў дастаткова добра ў абароне, яны вельмі шмат увагі прыдзялялі таму, каб працаваць з лініяй, і лінейныя Кельцы ў двух гульнях былі фактычна выключаны. Вось, таму пік малайцы, яны насамрэч падрыхтаваліся, і Апельгрен зрабіў, я лічу, добрую працу. Тут мы ўбачылі трэнера дакладна. Ці ёсць у іх шансы супраць Магдыбурга? Ну, хутчэй не. Але, мне падаецца, зусім мала каманд, у якіх ёсць шансы супраць Магдыбурга. Мне яшчэ падаецца, што стылістычна яны для Магдыбурга вельмі лёгкі супернік. Так. Вось як Вэшпрэм лёгкі для Берліна, таксама і пік вось лёгкі будзе для Магдыбурга. Ну што, давайте тады пра апошні матч. У нас так атрымалася, што ўсе 8 каманд, якія выйшлі ў чвэрцьфінал, гэта тыя ж 8 каманд, якія выйшлі год таму. Адзіная каманда, якая магла штосьці з гэтым зрабіць, была Вісла, атрымліваецца. Але ну тут здарылася тое, што здарылася. І вяртаючыся да польскіх фанатаў, звычайна сабаты аут гэта штосьці, што ў лістападзе кажуць. А тут ужо, ну так, вы ведаеце, па сабаты праходзяцца даволі жорстка. Ну, то бок, гэта ні да чаго не прывядзе, таму што ў клубе вераць у сабаты, кантракт вельмі вялікі і вельмі доўгі, і яму даюць усё, што ён просіць. Але, ну, незадавальненне трэнерам было бачна, што на трыбунах, што ў інтэрнэце. І, на маю думку, ёсць усе падставы для гэтага. Таму што ў абодвух матчах мы бачылі Віслу, якая робіць усё, што яна рабіла, але нічога не атрымліваецца. І такая вішенка на торце — гэта тое, што фактычна Спортинг гуляў 4 гульцамі ў задняй лініі, і яны былі свяжэйшыя і больш варыятыўныя, чым весь набор гульцоў Віслы. Ну, мы з Ванем прадказвалі, што ў Віслы ёсць шансы і яны пройдуць гэты Спортинг. Вось. Толькі Іра казала, што Спортинг хутчэй за ўсё выйдзе далей. Вось. Але для мяне гэта тая гульня, пасля якой, калі б у мяне была магчымасць, мне падаецца, я б задаў сабаты 10-20 пытанняў, на якія мне проста вельмі цікава пачуць адказы. Там, чаму Касаротаў, які праводзіць вельмі добрую там частку першага тайма, і пачатак ён
другога тайма таксама пачынае. Праз 2 хвіліны ён садзіцца на банк і выходзіць толькі на 52 хвіліне. Пры гэтым чалавек выдае 7 з 10 і там з задняй лініі ўсё залетае. Ён таксама пераходзіць на 7-6 гульню у канцы першага тайма, і яны робяць там рывок 3-1 і вось сканчваюць з плюсам першую палову. У другім тайме яны нават не спрабавалі. Вось чаму гуляе Янс, у якога 1-6 і Касаротаў таксама сядзіць. Гэта настолькі дзіўныя рашэнні па ратацыі. Чаму, у прынцыпе, гэтая ратацыя выглядае так дзіўна, што гулец выходзіць на адную атаку, потым садзіцца і потым ужо не выходзіць там 15 хвілін. Потым зноў нейкія такія пературбацыі. Як у брамцы застаецца Бергелут, які за апошнія 16 хвілін робіць 0 сейваў. То бок, чаму нельга зрабіць хаця б пару камбінацый пад Мелвіна Рычардсона, які вось была адна атака, можа хвіліна 45 была, і я проста ўзяў і падлічыў, колькі пасоў атрымае правы паўсярэдні. На той момант гэта быў Іліч, і у прынцыпе ў атацы было 13 пасоў, правы паўсярэдні атрымаў 3 з іх. То бок, яны гуляюць толькі адным бокам і фактычна праз цэнтр. То бок там вельмі лёгка абаронец гэтым штосьці зрабіць. Павінны зараз сабраць усе пытанні і накіраваць іх Хаві Сабата. Дарэчы, цікава, што ён калі каментаваў вось гэтую паразу, ён сказаў, што гэта будзе нам урокам на будучыню. Так, тонкі намёк. І яшчэ адзін момант тут, што ён чамусьці самай галоўнай праблемай вось па выніках 2 матчаў лічыў першы тайм першага паядынка. А пытаннячкі ёсць і да другога таксама і немала. То бок, здаецца, мы зусім па-рознаму тут глядзім на тое, што адбывалася. Але мае кампліменты тут да Спортинга. Зноў суперстабільныя браты Кошта. Мы, безумоўна, там заўсёды ў нейкія камплементарных формах пра іх кажам, і тут гэты паядынак зноў-такі абсалютна па справе, яны былі лідарамі Спортинга. Шкада, што далей там не вельмі зразумела, што будзе. Але вось на дадзеным этапе Спортинг супергуд. Я б яшчэ сказаў некалькі словаў пра абарону Спортинга, таму што для мяне тое, што браты Кошта будуць штосьці рабіць, гэта было адэкватна. Мы ведаем, што яны будуць штосьці рабіць, але вось пабачыць тое, як гуляе абарона і як Алі за кошт добра пастаўленай абароны робіць нейкі добры адсотак. Я не скажу, што гэта было вау, але ён дапамог больш, чым Бергерут, дакладна. То бок, мы пабачылі Спортинг, які не каманда 2 братоў Кошта, а каманда 2 братоў Кошта, вельмі добрай абароны і талковага кіпера. І гэта ўжо больш выглядае на тое, што каманда ў стане там штосьці паказаць супраць Ольберга. Будзе цяжка, і Ольберг фаварыт. Але зноўку ж 60-40 Спортинг можа штосьці зрабіць. Так. Таксама думаю, што Спортинг мае добрыя шансы, тым больш Ольберг там у сябе ў Даніі правёў не вельмі добрыя паядынкі, і пытанне у тым, у якой форме яны знаходзяцца на сённяшні момант. А Спортинг быў у гэтым супрацьстаянні з Віслай дакладна лепшай камандай. Яны былі лепш падрыхтаваныя. Асабліва я лічу, што тое, што Сабата кажа, што першы тайм першай гульні быў вельмі дрэнны, я згодзін, таму што іх насамрэч яны пакутавалі ад таго, што яны спрабавалі гуляць агрэсіўна ў абароне, а ўвесь час ім за спінамі бегалі гульцы, там уваходзілі паўсярэднія, вуглавыя, і ўвесь час яны не ведалі, што з гэтым зрабіць. Вось. А так, Спортинг каманда, за якой вельмі прыемна назіраць, і лічу, што магчыма, гэта супрацьстаянне Ольберг са Спортингам будзе самае цікавае у плане гульні і ў плане прагляда. То бок усе атрымаюць задавальненне, будзе вельмі хуткі гандбол, хутчэй за ўсё, шмат галоў. То бок гэта будзе кайфова глядзець. Адзінае, што скажу, што я стаўлю Ольберг усё яшчэ вышэй, таму што кіперская лінія ў іх такая стабільная і добрая. А ад Алі, слухайце, мы не чакалі ад Міклера 2 матчаў запар, таму можа ўсё здарыцца. Але гэта
ну, такі званочак таго, што можна паправіць у гэтым спорце, каб ён стаў топ-топ, а не просто топ. Так, і яшчэ я б вось момант адзначыў, з якім трэба будзе спортынгу неяк разабрацца, з тым, што вось пад Віслу яны былі гатовыя абараняцца 1-1, і вось на вось гэтую гульню, якая там кідкі былі з 6 метра, яны вось пад гэта былі падрыхтаваныя. Але калі выходзіў Касаротаў, кідкі з задняй лініі знаходзіліся вельмі проста. А Ольберг, ну, мае ў сваім там складзе гульцоў, якія атакуюць з 9 з 10 метра, і вось гэтае пытанне спортинг павінен вырашыць. Ну што, чакаем канец красавіка. У нас там 29-30 пока няма дакладнага раскладу на гэтыя дні, але вядома, што вось 4 паядынкі пройдуць менавіта 29-30 красавіка. Ну так, будзе вельмі цікава. Пакуль ставім Лігу чэмпіёнаў на паўзу і вернемся праз 2 тыдні з чым-небудзь іншым. Дзякуй і да пабачэння. Дзякую, да пабачэння. Дзякуй, да пабачэння.